Падрыхтавацца да свята загадзя роўна за 100 дзён да самай чароўнай ночы адзін са сталічных універмагаў адкрыў першы ў Мінску навагодні кірмаш. Ужо сёння пакупнікоў забаўляюць Дзед Мароз, Снягурка, казачныя персанажы, а на гандлёвых паліцах, акрамя мішуры, карнавальных касцюмаў і гірлянд, новыя калекцыі навагодніх аксесуараў. Незвычайныя каляровыя рашэнні распрацавалі і для галоўнага навагодняга дрэва. Замест зялёных на штучных ёлках галінкі фіялетавыя і салатавыя. Аляксандр Драгун пра навагоднюю моду 2017. Бляск новогодней иллюминации, карагоды с Дедом Морозом, багаці цацак, гирлянд и мишуры. Атмосфера, бадай, самого чаровного свята Нового года. Пануе пакуль не на улицах Минска, у гандлёвым центры. При плюсовой температуры ачуць морозную прохолоду пропановуюць у гэтым универмагу. Сёння за 100 дзён до Нового года тут открыли святочный кірмаш. От ёлачных цацак до карнавальных убору. Акрамя карысных покупок, тут можно загадать жадання ці зрабіць селфи с галоўным чараўніком Нового года. Сёння у дзяцей была нагода узгадаць навагоднія вершы і ў верасні вадзіць карагоды вакул ёлкі. Дарэчы, сёлета галоўнае навагоднія дрэва памяняла колер. Сярод штучных зялёных галінак можна разгледзець нестандартныя адценні, напрыклад, фіялетавы ці салатавы. Самая вялікая прыгажуня тут 3 метры. Если смотреть по наименованиям, то наименований, конечно, это будет немного. Я думаю, что около 30-20 наименований. Но если смотреть цветовую гамму и формы, я думаю, что это более 1000 разновидностей будет. Поэтому вы видите, какая площадь отведена. Здесь более 180 квадратных метров. И мы постарались уместить все варианты украшений. На гандлёвых паліцах, акрамя традыцыйнай мішуры, дэкаратыўных караляў і электрагірлянд, новая калекцыя ўпрыгажэнняў. Гэта неонавыя шары з глянцавым бляскам, цацкі, аздобленыя льняной стужкай ці ажурнымі ўзорамі. Дожджык непрамой нарэзкі, хвалістай. Модна ў гэтым сезоне ўпрыгожваць навагоднія дрэва цацкамі ў выглядзе ледзяша, балерыны і, безумоўна, вогненага пеўня – сімвала 2017-га. На маёй ёлкі іменна такіх шаров і не хватала. Но мы еще подойдем и посмотрим, потому что надо повнимательнее просматривать, сделаем еще покупки. Ребенок просто в восторге, просто вот Дед Мороз. Ну вот решили прикупить ей корону, на корону всегда хотела. Услед за гэтым універмагам у кастрычніку і лістападзе навагоднія кірмашы, секцыі са штучнымі елкамі, цацкамі і гірляндамі з'явяцца ў кожным гандлёвым цэнтры сталіцы. Акрамя гэтага да зімовых свят ва універмагах пройдуць дні скідак. Аляксандр Драгун і Віктар Шпак, агенцтва «Теленавін».